Ведаеце, што мяне вельмі ўразіла у час працы ў камісіі Верховнага Савета па расследаванню дзеяння службовых асоб пасля аварыі на Чарнобыльскай электрастанцыі. Быў яшчэ БССР і праводзілі суботнік, натуральна ён называўся камуністычны суботнік, сродкі ад якога мусілі перадаць на ліквідацыю наступстваў аварыі на Чарнобыльскай атамнай станцыі. Такі суботнік быў праведзены. Я зараз не прыгадаю, колькі канкрэтна там тады сабралі грошы, ну там рэальна былі дзесяткі мільёнаў рублёў. А ведаеце, куды ўрад БССР перадаў гэтыя грошы? Перадаў ён іх у Маскву, у Міністэрства атамнай энергетыкі. І калі ў 90-м годзе я спытаўся тагачаснага намесніка старшыні Савета Міністраў, чаму вы так зрабілі, адказ быў кароткі. Такі быў парадак. Між іншым, вось такі парадак і быў адной з прычынаў, чаму Народны фронт дамагаўся абвяшчэння незалежнасці. Сёння, дзякуй Богу, Беларусь незалежная краіна, ніякая Масква гэтыя грошы, што збіраюць медыкам, сабе не забірае, не толькі грошы, але вось патрэбную дапамогу, все гэта збірае пераважна грамадства, і все гэта ідзе адрасатам. Але здараюцца і дзівосы. Вось днямі інтэрнэт абляцела інтэрв'ю з загадчыкам рэанімацыйнага аддзялення Віцебскай бальніцы хуткай дапамогі Уладзімірам Мартавым. Сярод іншага ён гаворыць, што сітуацыя з каранавірусам у Віцебску выйшла з-пад контроля. Ну, пра гэта гаварылі і раней, але пераважна людзі не называлі сваіх прозвішчаў, медыкі зусім не называлі, прасілі гаварыць ананімна, пісаць пра гэта, а вось Мартаў смела назваў сябе і не пабаяўся пра гэта сказаць. Але мяне яшчэ там уразіла вось што цяпер у Віцебску ад медыкаў пракуратура патрабуе ўжо зараз справаздачы, а вось куды ідзе вось гэтая дапамога, вось гэтыя там рэспіратары, касцюмы, што там яшчэ. І старэйшая медсестра ў Мартава займаецца тым, не толькі лячэннем, але яшчэ займаецца пісанінай, яна пазначае, вось колькі прыйшло і куды гэта пойдзе. Я вось так сабе ўяўляю, што праз нейкі час прыедзе нейкая камісія і пачне так, ну вось дзе дакументы на рэспіратары? Ага, ёсць дакументы, цудоўна, так. А куды пайшлі гэтыя рэспіратары? Дзе акт аб спісанні? Ах, ёсць акт аб спісанні, вельмі добра, малайцы. А дзе самі рэспіратары? Можа, вы іх сабралі сабе там дамой, калі скарысталі? Вось ведаючы гэтую сістэму, я цалкам гэтаму магу ў гэта паверыць. Ну, канешне, пракурорскія работнікі, следчыя, работнікі кантрольнай службы, гэта, як раней казалі, людзі асобага складу. Але вось няўжо яны думаюць, што нават пры гэтым яны зробленыя з нейкіх іншых малекул, і іх вось гэтая зараза ніяк не напаткае. Вось уявіце сабе, ляжыць, прынеслі на насілках у тую самую бальніцу хуткай дапамогі некага пракурора, а доктар яму кажа: таварыш пракурор, вы тут паляжыце, ну, гадзінкі 2-3, я вот зараз аформлю, тут мне паперы трэба аформіць, а потым я вас падключу да апарата штучнага дыхання. Сям'я Мартавых добра вядомая ў Віцебску, гэта такая ўжо дынастыя медычная, а сам спадар Уладзімір вядомы яшчэ і як ваенны гісторык, яго публікацыі па ваеннай гісторыі. Часоў Вялікага княства, пазнейшага перыяду, Другой сусветнай вайны. Ну, магчыма, таму ён і такую лексіку скарыстаў. В інтэрв'ю ён сказаў, што вось мы, медыкі, зараз на перадавой, у акопах, і вельмі спадзяемся, што у генеральным штабе думаюць. Я нікаго не ведаю у генеральным штабе, у міністэрстве, то бок аховы здароўя, але я даволі добра ведаю вярхоўнага галоўнакамандуючага. 4 гады быў з ім у авальнай зале як дэпутат з дэпутатам, ну і потым яшчэ 2 гады як дэпутат з прэзідэнтам. А вярхоўны галоўнакамандуючы заяўляе, ці то ён кажа, што каранавірусу няма, вот пакажыце мне яго, ці то, што ў Беларусі ад каранавірусу ніхто не памёр, ну і ў штабе, у Міністэрстве аховы здароўя вымушаныя падлажвацца вось пад гэтыя установкі. Ну і калі ўжо працягваць далей вось гэтую аналогію з ваенным часам, мне прыгадваецца мой дзед Егор. Ён прайшоў всю вайну ад першага і да апошняга дня, ён быў двойчы паранены
меў медаль за адвагу, меў медаль за баявыя заслугі, прайшоў прычым радавым. От ён якраз такі быў на перадавой, быў у акопах. А за ім быў заградотряд НКВД. І кожны салдат ведаў, што будуць страляць, калі ты замарудзіў ісці ў бой. Але яшчэ горш, калі ты ўжо ў баі, а табе страляюць у спіну.